Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. Сярод падзеяў вясны 96, калі на вуліцы Менску выходзілі дзесяткі тысяч людзей, каб выказаць нязгоду з планамі Лукашэнкі аб'яднаць Беларусь з Расіяй, і свет тады ўпершыню пераканаўся, што далёка не ўвесь беларускі народ за інтэграцыю, сярод гэтых падзеяў прыкметнае месца займае галадоўка зняволеных Юрыя Хадыкі і Вячаслава Сіўчыка. Галадоўка была следствам арышту пасля падзеяў 24 сакавіка, гадавіны незалежнасці БНР, і 26 красавіка чарнобыльскага шляху. Сакратар управы сойму Беларускага народнага фронта Вячаслав Сіўчык быў затрыманы першым у дзень чарнобыльскага шляху 26 красавіка 96 году на аўтобусным прыпынку і вызвалены першым 17 траўня 96 -го. Намеснік старшыні Беларускага народнага фронта Юрый Хадыка быў затрыманы 2 траўня і выйшаў на свабоду 21 траўня 96 году. У першы ж дзень зняволення Хадыка абвясціў галадоўку. Сіўчык да яго далучыўся. Гэта была не першая палітычная галадоўка ў найноўшай гісторыі Беларусі. Можна прыгадаць галадоўку дэпутатаў БНФ у красавіку 95-го, але яна цягнулася толькі суткі. Дэпутаты былі жорстка збітыя. Але гэта, безумоўна, была першая працяглая палітычная галадоўка. Вячаслава Сіўчыка яна паставіла на мяжу смерці. Арганізаваны Беларускім народным фронтам чарнобыльскі шлях быў бадай што самай масавай акцыяй вясны 96. У ім узялі ўдзел да 50 тысяч чалавек. Сотні людзей былі збітыя міліцыяй, а мапам дзесяткі затрыманыя і асуджаныя на суткі. Сіўчык і Хадыка патрапілі ў следчы ізалятар як арганізатары, у тым ліку і дня волі 24 сакавіка. Ім пагражала турэмнае зняволенне. Калі рыхтаваў гэтую перадачу, праслухаў не адну гадзіну архіўных запісаў, рэпартажаў і каментароў «Свабоды». І вось павінен сказаць, што нават сёння, калі мы ведаем і пра зніклых палітыкаў, і пра брутальныя разгоны дзён волі, маршаў свабоды, чарнобыльскіх шляхоў у наступныя гады, пра затрыманні і арышты соцень людзей у 2010 годзе пасля прэзідэнцкіх выбараў, у тым ліку і большасці кандыдатаў у прэзідэнты, дык вось нават пасля ўсяго гэтага падзеі вясны 96, паводзіны міліцыянтаў, КДБшнікаў, суддзяў, чыноўнікаў і, канешне, самога Лукашэнкі уражваюць. Уражваюць такія падзеі, такія паводзіны сваім цынізмам, я б сказаў бы нават азвярэннем. І думаю, што не аднекуль жа гэтыя людзі зваліліся, што яшчэ гады 2 раней да Лукашэнкі гэтыя сержанты, маёры, следчыя неяк стрымлівалі сябе. Можа быць, таму, што быў сапраўдны парламент, што старшыня КДБ ці міністр МУС у выпадку спробы іх падначаленых прымяніць сумнеўныя метады да палітычных актывістаў пад пагрозай адстаўкі былі вымушаныя апраўдвацца перад дэпутатамі. Я не выпадкова кажу пад пагрозай адстаўкі, раблю такі міні-экскурс у гісторыю, хаця апазіцыя БНФ і складала 10-ю частку парламенту, але і сярод камуністаў былі тыя, хто быў незадаволены з нейкіх прычынаў асобамі кіраўнікоў КДБ ці МУС. Тое ж тычыцца, дарэчы, генеральнага прокурора. Становішча іх было даволі хісткае, я скажу, што гэта добра, што хісткае. Так і павінна быць у дэмакратычнай прававой дзяржаве. Гэта, калі хочаце, элемент парламенцкага кантролю, а значыць і грамадскага кантролю. Але вось чаго не маглі дамагчыся дэпутаты БНФ, дык гэта люстрацыі. Сілы з камуністамі былі няроўныя. Ды і лямант узняўся. Не трэба палявання на вядзьмарак. Вось і прыхаваліся гэтыя вядзьмаркі на некалькі гадоў, затое ў 94-м пасля прыхода да ўлады Лукашэнкі атрымалі поўную свабоду дзеянняў і не выявілі ніякай літасці да сваіх палітычных апанентаў. Я перакананы, што вялікая доля адказнасці за усталяванне аўтарытарызму ляжыць на тых, хто першы пачаў знішчаць парасткі свабоды, а менавіта на міністры МУС Юрыю Захаранку і старшыні КДБ Уладзіміру Ягораву.
Менавіта яны нясуць адказнасць за рэпрэсіі супраць тых, хто выходзіў з бел-чырвона-белым сцягом, калі гэты сцяг быў яшчэ дзяржаўным, за збіццё дэпутатаў, за жорсткае падаўленне страйку метрапалітэну. Потым яны раскайваліся ў сваіх дзеяннях, але справа была зробленая. Усё гэта падрыхтавала сілавыя ведомствы да крывавых падзеяў вясны 96. Што ж да самога Лукашэнкі, дык у красавіку-траўні 96-го і ён, і ягоная прапагандысцкая машына лаялі БНФ за незалежнасць, Шушкевіча за развал Саюза, Лукашенко заяўляў, што падзеі 91-го злачынства, што трэба аб'яднацца з Расіяй. Сённяшняму маладому слухачу, які чуе слова Лукашэнкі пра тое, што незалежнасць гэта святое, тое можа паддацца дзіўным, але гэта было. І гэта цягнулася 2 дзесяцігоддзі. Вось супраць аб'яднання з Расіяй і выйшлі на заклік БНФ дзесяткі тысяч людзей на вуліцы, а Сіўчык і Хадыка былі арыштаваныя. Юрый Хадыка абвясціў галадоўку адразу, Вячаслаў Сіўчык да яе далучыўся. Радыё «Свабода» штодня перадавала рэпартажы пад агульным назовам паміж турмой і свабодай, бо Сіўчык і Хадыка яшчэ не былі асуджаныя, але ўжо не мелі свабоды. Штодня да следчага ізалятара на Валадарцы прыходзілі, станавіліся ў пікет актывісты БНФ, родныя Вячаслава Сіўчыка і Юрыя Хадыкі. Самы малады удзельнік пікета, 7-месячны сын Вячаслава Сіўчыка Вітаўт, яшчэ не мог гаварыць, і нават спроба бабулі прымусіць яго падаць голас перад мікрафонам свабоды скончылася нічым. Клёцочка моя, скажи что-нибудь, скажи что-нибудь, скажи. А мой онук, я его буду держать. Цаца, скажи, цаца. Скажи, а он есть, а он кусая. Кусая. Скажи, а. Ну, не можа гаварыць, вот то хорошенький. Але голас Вітаўта Сіўчыка вы ўсё ж пачуеце крыху пазней, праўда, у менш спакойнай сітуацыі. А цяпер фрагмент таго, што сказала ў часе пікету карэспандэнту Радыё «Свабода» Галіна Сіўчык, маці Вячаслава. Месца запісу перад Валадаркай насупраць радзільнага дому, дзе нарадзіўся адзін з першых палітвязняў лукашэнкаўскай Беларусі. Я мать Славы Сивчика, пенсионерка. Я пошла на пенсию в 50 год, потому что у меня дочка инвалид детства, родовая травма. Зараз это другое великое горе у моей семьи. Треба так близко говорить. Так. Я не ведаю даже, чем допомочь своему сыну. Потому что вот он всю ночь я не сплю. Я уявляю, як ён, голодаючи там в этой агульной камеры. Ці може здзекуюцца над ім, ці што яшчэ. Это 5-е сутки, это уже вельмі много. Ніякага медицинского контролю нема. Я учора запытала у следчага бурштына. Ён сказаў, што толькі можа заўтра ці паслязаўтра будзе ўрач. Это ж нікуды не варта такое, это ж павінен быць нейкі нагляд. Я не ведаю, вот я ніколі не сталкивалась з крымінальнымі всякімі справамі, таму я не ведаю свае, якія правы мы маем, што мы можам патрабаваць, даже куды стучацца, што рабіць. Я не ведаю, я в роспачы, я хочу выратаваць свайго сына, я баюсь за яго жыццё. Я ніколі не думала, калі ён нарадзіўся ў гэтай будынке насупраць той турмы, што я выхаваю сумленнага. Я ведала, што ён сумленны будзе, чэсны, разумны. Ён радзіўся 4600, прыгожы. Ён быў самы прыгожы хлопец з даўгімі кудравымі валасамі. І вот зараз я гляжу на той будынак, дзе ён нарадзіўся, а ён знаходзіцца насупраць. І жудасна, это нейкі кошмар, это ні в якім сне мне не могло такое прыйсці, хоць і гавораць ад сумы і ад турмы не адракайся. Да сумы мы уже звычаіліся, інтэлігенцыя. Но не думалі, што інтэлігенцыя зараз зноў, як 30-е гады. Моя бабуля, моя маці, ей 81 год. Так здарылася, што у яе багата ўнука, но самы любімы гэты першы, ён рос з ёй. Бо я была студэнткай, ці вытрывае яна. Яна нарадзілася ў Пінску,
А гэта было як замежжа. І яна расказвала, што яна заўсёды быў чамаданчык, бо яна баяла, што яна, нарадзіўшаяся ў Польшы, можа быць рэпрэсаваная. Страх, і зараз страх, но не гледзячы на тое, што гэты страх въеўся ў кожную клетачку, яна зараз таксама згодная і галадаць разам, і змагацца за свайго внука. Таму што яна баялась заўсёды, баялась за тату, майго, за свайго мужа, таму што час быў такі. А вось што распавяла корэспандэнту «Свабоды» сястра Юрыя Хадыкі Ларыса Лепарская. Учора мы прыйшлі сюды да СІЗО, каб выказаць свой пратэст супраць незаконнага арышту майго брата. Спачатку мы стаялі недалёка ад СІЗО, таксама як і іншыя сваякі іншых арыштаваных. Але ж потым прыехаў ОМОН і міліцыя, і нас перавялі да прыпынку Рамановская Слобода. І дазволілі нам там стаяць. Увесь дзень мы там сидзелі, збіралі подпісы, нікога не чаплялі, людзі самі падыходзілі. Але ж у 4 гадзіны прыехаў на «Жигулёнкі» капітан. Той, які у 1995 годзе, 4 студзеня, за пікетаванне ў абарону беларускай мовы складаў пратакол Міхацю Савіцкаму. І яго тады арыштавалі на 5 сутак. Я яго ў твар ведала, і калі ён падышоў до нас, бо я была затрымана разам з прафесарам Савіцкім, і калі ён до нас падышоў і сказаў, што ён просіць мяне сесці ў машыну і паехаць з ім разабрацца, я сказала, што я вас ведаю і нікуды я не паеду. Пашпарт ему я свой показала са сваіх рук. Але ж тут былі са мной жанчыны, якія падтрымлівалі нас. Яны узнялі крык, і ён мяне пасадзіць у ту самую машыну не змог. Калі мы ўжо вырашылі ісці дамоў, бо яны нам усё роўна сапсавалі настрой, на козлікі пад'ехаў да мяне маёр міліцыі Геруль. І таксама папрасіў сесці і паехаць з ім у маскоўскі раус, каб скласці на мяне пратакол. У маскоўскім раусе на мяне склалі пратакол. Пасля гэтага мяне павезлі ў суд маскоўскага раёна. Там мяне асудзілі і вынеслі папярэджванне. Но папярэджванне азначае, што калі мне зноў затрымаюць, то яны мяне ўжо пасадзяць, напэўна, што так. Як вы чулі з расповеду сястры Юрыя Хадыкі, міліцыя не стрымлівала сябе. І вось архіўны запіс голасу легендарнай актывісткі БНФ, рабочай трактарнага завода Веры Церлюкевіч, якая таксама прыходзіла ў пікеты ў абарону Сіўчыка і Хадыкі. Была па спраўцы па пабоях. Ну і калі ён начаў забіраць сястру Хадыкі, дык я говорю, што вы забіраеце? Тут няма ніякага парушэння. Во парушэнне, што вы, говорю, Чарнобыльскай зоны б'еце. І показала яму справкі о пабоях, но это былі копіі. І ён узяў так майор, парваў. А каб это былі арыгіналы? І тады што хочаш, ты рабі. У кнізе «Адзін дзень палітвязня», якую Ганна Соусь уклала для бібліятэкі «Свабоды», Вячаслав Сіўчык узгадывае, што пераносіў ён галадоўку вельмі цяжка. У яго адмовілі ныркі, яго былі вымушаны перавесці ў рэанімацыю. У тыя дні я быў у Польшы, у Варшаве, і ў якасці прэсавага сакратара БНФ і члена Гельсінскага камітэту прыкладаў намаганне, каб як мага больш шырокія колы за мяжой не толькі ведалі пра зняволенне Сіўчыка і Хадыкі, але і выказывалі свой пратэст. Я заўважыў, што заходняя прэса піша пераважна толькі пра Юрася Хадыку. І гэта было зразумела, прафесар Хадыка быў больш вядомы. 9 траўня газета «Вашынгтон-Пост» надрукавала артыкул у абарону Хадыкі, але імя Сіўчыка не ўзгадывалася. Акрамя таго, за кратамі ў Беларусі знаходзіліся паэт Славамір Адамовіч і намеснік старшыні партыі аматараў піва Андрэй Рамашэўскі. Адамовіча абвінавачвалі ў напісанні верша «Забей прэзідэнта», Рамашэўскага ў знявазе дзяржаўнага сцяга. Пад вартай былі і некалькі ўкраінцаў, якія бралі ўдзел у чарнобыльскім шляху. Штодня сустракаўся з польскімі палітыкамі, журналістамі, праваабаронцамі, як на працу хадзіў на аўдыенцу да ўпаўнаважанай прадстаўніцы АБСЕ баранесы Аўдры Гловер. Яна ўжо пачала пазбягаць мяне. Потым я зразумеў, што куды большая цікавіла сітуацыя на Балканах, чым беларускія палітвязні. Між тым стан Сіўчыка і Хадыкі рабіўся ўсё больш крытычны. Неўзабаве ў Польшчу прыехаў Зенон Пазняк,
Ён патаемна пакінуў Беларусь у пачатку траўня. І якраз здароўе Вячеслава яго хвалявала найбольш, бо па нашых звестках, у адрозненне ад Юраса Хадыкі, які меў пэўны досвед лячэбных гладовак і уяўляў механізм правільнага ўваходу ў галадоўку і выхаду з яе, Сіўчык абвясціў галадоўку адразу вслед за Хадыкам без падрыхтоўкі. Вось фрагмент інтэрв'ю «Свабодзе» жонкі Вячеслава Сіўчыка Ганны. Я Ганна Сіўчык, жонка Вячеслава Сіўчыка, які быў затрыманы 26 числа. Зараз па звестках на яго збіраюцца завесці крымінальную справу. Абвінавачванне яшчэ не прад'яўлена, бо ён адмаўляецца адказваць на пытанні следчых без прысутнасці адваката. Так, гэта па словах адваката і па ягоных словах. Мне ўдалося яго пабачыць, і ён сказаў мне некалькі слоў. Прасіў, каб яму далі адваката. Значыцца, зараз ён знаходзіцца менавіта тут, у гэтай турме на Валадарскага. Як нам сказаў следчы, будзе знаходзіцца тут па меншай меры да 8 числа, тады будзе вырашацца пытанне, ці будзе яму прад'яўлена абвінавачванне ці не. Вось. Сіўчык аб'явіў галадоўку у пратэст таго, што яго трымаюць, не прад'яўляючы ніякіх абвінавачванняў. Са здароўем у яго не вельмі добра, зрок -10 і частыя сардэчныя прыступы. Ну, практычна пастаянна, калі ён бывае ў хаце, практычна праз дзень ці можа нават кожны дзень. Не вельмі моцны, трохі радзей. Тут перадач не прымаюць толькі один раз на месяц. Нам сказалі, што там усё ёсць. Як вы чулі, лекі Сіўчыку ад родных не прымалі. Супрацоўнікі міліцыі ўвогуле адмаўляліся размаўляць не толькі з роднымі арыштаваных, але і з журналістамі. Вось фрагмент, як корэспандэнт «Свабоды» Александр Лукашук спрабуе, спасылаючыся на закон аб друку, звярнуцца да афіцэра міліцыі пасля таго, як гэты афіцэр даў 10 хвілінаў удзельнікам пікету на тое, каб разысціся. У канцы запісу вы пачуеце плач сына Сіўчыка, 7-месячнага Вітаўта. Я вам еще раз объясняю, пожалуйста. Я вам даю 10 минут. Уберите микрофон, в конце концов. Уберите микрофон. Я еще раз говорю, уберите микрофон. Как запрещено? Микрофон уберите. Запрещено. Я вам сейчас объясню это. Запрещено. Я вам даю 10 минут для того, чтобы вы подумали. Все. Назовитесь, товарищ майор. Руки вон. Идите сюда. Культурный человек. Я что, вы мне спросили разрешение интервью взять? Я не буду. Нет, а я не хочу с вами разговаривать. Вот Вы на работе? Ну и что, на работе? Я на работе. Ну и что? Моя... Ну и что? Ну и что вы на работе? Будьте Моя на работа работе. записывать, и я ни у кого не Записывать? мушу А я не пытать хочу, чтобы вы дозвол. меня записывали. А что вы боитесь? Вы нарушаете закон? А при чем здесь закон А чего вы нарушение? боитесь тогда? Я не боюсь. Я не люблю, когда мне суют в морду. Понимаете или нет? Морду я вам не Я вам сую, еще у вас раз говорю, лицо, я а вам не еще морда. раз говорю, я не люблю, когда мне суют. Понимаете или нет? Я около вас Я сказал, держу уберите. Мардаты майор, я ад сябе тут нічога не дадаю, выкарыстоўваю уласную самахарактарыстыку афіцэра, быў не адзіны, хто паводзіў сябе падобным чынам. Прычым ахвярамі рабіліся зусім нечаканыя персоны. Вось фрагмент рэпартажу Галіны Айзенштадт. Казус адбыўся і з нядаўнім памочнікам прэзідэнта па асобых даручэннях Віктарам Кучынскім. Ён прыпыніўся каля прэзідэнцкай адміністрацыі паглядзець на пікет у абарону Хадыкі і Сіўчыка, і міліцыя яго прыхапіла, нягледзячы на тое, што ён паказаў пасведчанне памочніка прэзідэнта, якое яшчэ не здаў, і нават надавала яму кухталёў. Людзі, якія выходзілі ў пікеты патрабаваць вызвалення Сіўчыка і Хадыкі, параўноўвалі дзеянні міліцыянтаў з НКВД. Яшчэ, можа, хужэй. Што ім значыць слова «Беларусь»? Яно для іх растаптаць і знішчыць. Сталин же хоть вечером брал. Вечером, ночью, а это ж сярод вулицы, сярод белого дня. Хватают и бьют. Вспоминаются. В 37-м хватали без разрешения, и тут то же самое. Не змянілася нічога не змянілася. Учора, калі нас адтуль ганялі з гарадскога бала, то міліцыя абзывала колхознікамі, лаптёжнікамі нас што только попало, на яком основании. А конюх адкуль прыйшоў?
Ну, я не буду тут расшифроўваць, вы самі можете здагадацца, каго канкрэтна мелі на ўвазе пад конюхам. Увогуле ж актывісты і прыхільнікі БНФ звычайна не выкарыстоўвалі слова «калгаснік» у дачыненні да міліцыянтаў у абразлівым сэнсе, хаця звычайна якраз міліцыянты ў асноўнай масе і паходзілі з вёсак у першым сваім пакаленні. Міліцыянты ж і амапаўцы называлі БНФаўцаў калгаснікамі часта за беларускую мову. Ну і паколькі яны закранулі тэму сацыяльнага паходжання, паглядзім, з якой жа сям'і паходзіў, напрыклад, Вячеслав Сіўчык. Гаворыць дэпутат Верховного Совета 12 и 13 скликания, навуковец Анатоль Волков. Я хотел сказать, что родственники Сивчика – это знаменитые и великие ученые. Его дед был вице-президентом Академии наук и ведал очень большими научными делами. Затем отец его, Лукашов, также является профессором, с которым я много лет работал вместе и в зоне аварии и так далее, изучали трагедию. Сам Сивчик, он тоже ученый, работает в институте и так далее. Но я считаю, что мы не имеем права людей сажать за то, что они хотят свободы, да. И поэтому считаю, что я как член парламента, как человек защищаю детей во всех зонах аварии, которая произошла, которые находятся там в тяжких условиях. Я не могу равнодушно. Белорусский народ нельзя обижать, да? Это честный народ, трудолюбивый народ. И моя позиция такова. Дэпутат Волкаў даў парушальніцтва за Сіўчыка, што ў выпадку замены арышту на падпіску аб нявыездзе ён не скрыецца ад следства. Парушальніцтва за Сіўчыка і Хадыку напісалі дзесяткі вядомых людзей Беларусі, пачынаючы ад Васіля Быкова, Рыгора Барадуліна, Радзіма Гарэцкага, Станіслава Шушкевіча, віце-спікера Геннадзя Карпенкі, дэпутатаў Александра Дабравольскага, Анатолія Лябецкі, далучыліся іншыя. Фактычна, гэта была інтэлектуальная і палітычная эліта, самы верх гэтай эліты Беларусі. І вось з гэтым хадатайніцтвам адвакат Надзея Дударова накіравалася ў маскоўскі суд. Праграму «Свабода» ў той дзень вёў Данчык. Уключаю фрагмент запісу. Паміж турмой і свабодай. 9-й дзень працягваецца палітычная галадоўка Юрыя Хадыкі і Вячеслава Сіўчыка. Сёння суд Маскоўскага раёну адмовіў адвакату Надзеі Дударавай у змяненні меры затрымання. Распавядае Александр Лукашук. Сёння гэтыя жалезныя дзверы следчага изолятора па вуліцы Валадарскага маглі адкрыцца, каб выпусціць на волю Юрыя Хадыку і Вячеслава Сіўчыка. Яны маглі адкрыцца дзеля таго, каб даставіць затрыманых у суд Маскоўскага раёну. І першае, і другое залежала ад суддзі Анатолія Рыгоравіча Савіча. Суддзя Савіч не толькі не пажадаў на свае вочы пабачыць і выслухаць людзей, чый лёс ён мусіў вырашаць, але адмовіўся ад сведкаў і заявіў, што не дапусціць у судовы пакой журналістаў. Пасяджэнне было абвешчанае закрытым. Да суддзі дапусцілі толькі адваката Надзею Дударову і прадстаўніка гарадской пракуратуры Марчанку. Прадстаўнік пракуратуры, які настойваў на далейшым затрыманні Сіўчыка і Хадыкі за кратамі, гаварыць з корэспандэнтам катэгарычна адмовіўся. Я спытаўся у Надзеі Дударовай аб яе плане дзеянняў у судзе. Я хочу сегодня представить аргументы, которые подтвердят, что Хадыка Юрий Викторович человек ведомый у Республики Беларусь и ее межами, и даже при разглядании у некой криминальной справы он не мае намер никуда сховаться, никуда скрыться и будет являться у прокуратуру и до следчага по первому вызову его по повестке. У адвакатскай папцы лісты паручыцельствы за Юрыя Хадыку, падпісаныя Васілём Быкавым, Рыгорам Барадуліным, Александром Добровольским, Геннадзем Карпенком, таварыствам Бацькаўшчына, Магілёўскім камітэтам дзецям Чарнобыля, Нью-Йоркскай акадэміяй навук. За Вячеслава Сіўчыка даюць слова, хадайнічаюць таксама Быкаў, Барадулін, Карпенка, дэпутаты Анатоль Волкаў, Павал Дайнека, акадэмікі Салдатаў і Гарэцкі, начальник Белгідрагеології
дзе працуе Вячеслав Сіўчык, Георгій Ількевіч. Дырэкцыя Інстытута фізікі, дзе працуе Юры Хадыка, прадставіла суду доўгую на 3 старонках характарыстыку, дзе прыводзіцца шмат навуковых тэрмінаў з галіны оптыкі і газавых працэсаў, але няма ні просьбы вызваліць Хадыку, ні паручыцельства. Тут я перапыню рэпартаж Александра Лукашука. Як бачым, геалагічныя начальнікі Сіўчыка выявілі куды большую смеласць, чым начальнікі фізічнага інстытуту Хадыкі. Што праўда, у свой час фізічная супольнасць не надта актыўна падтрымлівала акадэміка Сахарова, толькі адзінкі выступілі ў ягоную абарону. Ну, але справа, напэўна, не ў фізіцы ды ў геалогіі, а ў сумленні. Працягнем запіс рэпартажу. У мінулую суботу Надзея Дударова сустрэлася з Юрыем Хадыкам у следчым ізалятары. Я Юрий Вікторович ознакомила з усімі заявами, які свідчать об тим, що люди за його змагаються, і просять, каб мера затримання була змінена. Близькі не були, бо ми зустракалися у камері, де присутнічали слідчі і я. Як виглядав Хадыка? Ну, духовно ён не паў духом, наадварот, трохи обросшы, трохи схудалы, таму што ён аб'явіў галадоўку. Вось, але духовно ён полон сіл і, я думаю, будзе сражацца далей. За адвакатам і прокурорам зачыніліся судовыя дзверы, а перад будынкам суду, дзе сабралася больш за 100 чалавек, пачаўся прывычны ўжо дыялог міліцыі і народу. Уберите его. Я на работе. Уберите, я вам еще раз сказал. Только с моего разрешения будете вы это делать. Еще раз я вам говорю. В вашем кабинете... Уберите. Это дома вы можете жене сказать, а не мне. Конфеты не дают, скажет Сашка. Еще раз я вас предупреждаю. Вы обманываете. Дайте возможность суду работать. Гоняете людей. А при чем здесь суд? Освободите проход и дайте возможность работы суду нормальной. Мало места ложа, пожалуйста. Товарищ капитан, кто вы? Что вы тут? Я вам не хочу представлять. Вы боитесь? Вы нечто незаконное робите. Почему вы не хотите? Боятся, вы боитесь. Вы что, нечто незаконное робите? Нормально? Я вас хорошо запомню, буду с вами разговаривать еще не один раз. Я вас предупреждаю еще раз. Дайте нормальную работу суду. И возможность проходить гражданам. Не жалуется, чего он гоняет нас этой невядомо. Заўсёды выгонит з нашей земли. Куды б только не з'явився, заўсёды он з'является. Ну, слухайте, такий гад порвал документы у человека. Да, какая это держава, что не робится? Закрытый суд. Человек не убил, не украл. Такі лагодны, такі пригожий. Хварэе за нас, за белорусскую нацию. И чему гэты нас отсюль гонит? Ну, что это такое? Бах, пошлють. Ці вже організовувати його, ці ёсць, треба готовить сумки нам, певно. Перед судом сьогодні не було жонки Вячеслава Сіўчыка Ганны. У мінулую суботу яна была затрыманая ля сценаў следчага ізалятара на Валадарскага, дастаўлена ў міліцэйскі пастарунак, а потым у гэты самы маскоўскі суд. Ёй быў вынесены прысуд папярэджання. Сярод тых, хто прыйшоў до суду падтрымаць справы Юрыя Хадыкі і Вячеслава Сіўчыка, жанчына, прыклеенай на спіну тканінай з надпісам «Свабоду Юрыю Хадыку і Вячеслава Сіўчыку». Яна носіць гэты плашч з такім надпісам ужо 3-й дзень. Двое рабочых з МАЗа трымалі самаробны плакат «Лёс Юрыя Хадыкі ў руках суддзяў». А суддзі хто? Арышт Хадыкі, помста прэзідэнта. Ім забаранілі падымаць плакат. Міліцыянер прыгразіў арыштаваць, але пакуль не забаранілі гаварыць. Сегодня рабочие оценивают политику президента Лукашенко. По делам Лукашенко следующим образом. Вначале что-то пытался словами представлять, а сегодня этот Лукашенко придумал себе забавы. Вместо политики забавы. Первое. Стал покупать цацки. Самолеты, вертолеты, автобусы, мерседесы. И вторая забава — гонять народ по улицам дубинками. Спрашивается, а какая дальше будет политика этого Лукашенко? Вот рабочий класс спрашивает. Что вы, президент Лукашенко, будете дальше думать? Вот веселись строить. Ведь вы уж не запустили, а развалили заводы, развалили колхозы. Тим часом для суду сабраліся знаёмыя асобы. З'явіўся майор Гірэль, яшчэ адзін майор, які ганяў сваякоў Хадыкі і Сіўчыка ля сценаў турмы. Потым падкаціла аж 4 машыны ОМОНу. ОМОН, дэманстрацыя гатовы да ўжывання грубай сілы,
стаў пастаянным элементам любой палітычнай актыўнасці ў Беларусі. Нагадаю, што ў гэтым самым Маскоўскім народным судзе ў свой час быў асуджаны Юрый Хадыка якраз за удзел у арганізацыі таго першага чарнобыльскага шляху 89-го году. Тут судзілі членаў Сойму БНФ Віктора Івашкевіча, старшыню маскоўскай суполкі БНФ Сергея Міхнова ды іншых актывістаў Народнага фронту. Рашэнне суддзі Савіча адносна Юрыя Хадыкі і Вячеслава Сіўчыка было цалкам у традыцыях маскоўскага суда. Небяспечных злачынцаў вырашана трымаць пад замком і кратамі надалей. Падрабязна пра ход судовага разбіральніцтва даведацца не ўдалося. Суддзя ўзяў з адваката Надзеі Дудараў падпіску аб неразгалошванні дэталяў судовага працэсу. Пакаранне за парушэнне гэтай падпіскі 6 месяцаў папраўчых работ. Адвакат Надзея Дударава мае намер абскардзіць пастанову суддзі ў гарадскі суд і пракуратуру. Тыя, праўда, могуць разглядаць яе скаргу на працягу 30 дзён. Гэта азначае, што паводле закону Юрый Хадыка і Вячеслав Сіўчык могуць утрымлівацца на Валадарскага яшчэ больш месяца. З заўтрашняга дня сваякі зняволеных будуць працягваць збіраць подпісы ў іх абарону ля сваіх дамоў на вуліцах горада. За жалезнымі варотамі Пішчалаўскага замку Юрый Хадыка і Вячеслав Сіўчык 9-й дзень працягваюць галадоўку. Александр Лукашук, Менск. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Александрам Лукашэнкам. Падкаст Сергея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. Пасля судовага пасяджэння жонка Хадыкі Валянціна пайшла да суддзі Савіча. І вось што яна распавяла «Свабодзе». На наступны дзень пасля вырашэння справы ў судзе я вырашыла падысці да суддзі Савіча і спытацца, ён меў магчымасць замяніць меру затрымання і асвабадзіць іх з-пад арэшту. Але ён гэтага не зрабіў. Я спыталася, з якой жа нагоды, чым ён матываваў свае дзеянні, калі ў дзеле да дзела былі там прыкладзены ўсе дакументы са зваротамі паважаных людзей рэспублікі, якіх ведаў увесь свет: Барадуліна, Быкова, Шушкевіча, Карпенкі, іншых, станоўчыя характарыстыкі. Ён мне паясніў, што гэтыя дакументы былі накіраваны не непасрэдна яму ў Маскоўскі суд, а ў прокуратуру. Суддзя Савіч сказаў, што калі паручыцельства накіравана не асабіста ў Маскоўскі суд, то ён не можа браць пад увагу гэтыя заявы. Але ён меў магчымасць, там было шмат людзей, стаяла каля суда, якія таксама маглі даць на месцы ў Маскоўскі суд уже адразу паручыцельства за Хадыку. Там былі вельмі шаноўныя людзі, так там стаялі, якіх ён сказаў: а тут стаяла гэта таўпа. На што я сказала, тут была не таўпа, тут былі асобы, якія вядомыя на ўвесь свет. Там былі і былы дэпутат Голубеў, былы дэпутат Антончык, былы дэпутат Шут, Чарняўскі, супрацоўнікі яго лабараторыі, якія ўся лабараторыя хацела даць паручыцельства. Але ён не паклікаў іх, каб заслухаць іхнюю думку. Я сказала суддзі Савічу, што гэтая справа павінна легчы цёмнай плямай на яго совесць. І калі яго не асудзіць народ, то яго і калі ён не ведае такіх людзей, як Быкаў, Барадулін, то, можа, не ведае расійскага пісьменніка Дастаеўскага, які казаў, што самае галоўнае суд – это суд сумлення. Такім чынам, суддзя Савіч не прыняў станоўчага рашэння і патлумачыў гэта тым, што хадатайніцтвы Быкава, Барадуліна, Гарэцкага, Шушкевіча і іншых былі накіраваныя ў пракуратуру, а не яму непасрэдна. Пазней суддзя Савіч адзначыцца судом, вынікам якога будзе спынення выхаду газеты «Наша свабода». Не ведаю, пры пасярэдніках перадавалі хабар яму суддзю Савічу, ці ён патрабаваў, каб прыносілі яму непасрэдна, але ў 2011 годзе былы старшыня суду Маскоўскага раёну Менску Анатоль Савіч быў спачатку вызвалены з пасады, а потым асуджаны на 6 гадоў пазбаўлення волі
за хабарніцтва. Цяпер я крыху адхілюся ад справы Сіўчыка і Хадыкі і ўключу фрагмент перадачы «Празкі акцэнт», якая прагучала на хвалях Радыё Свабода 12 траўня 96 году. Перадача якраз закранала па сваёй тэме тое, за што арыштавалі і за што збіраліся судзіць лідараў БНФ. Масавыя акцыі пратэсту ўвогуле грамадскі супраціў. У тыя дні Радыё Свабода наведаў лідар народнага руху Украіны Вячеслав Чарнавіл. Алена Радкевіч запрасіла яго ў студыю, а па тэлефоне з Менску былі віцэ-прэзідэнт беларускага пэн-цэнтру Карла Шэрман і палітык Дмітрый Булахаў. Уключаю запіс. Мы зараз сутыкаемся, чаму, уласна кажучы, і разгубленасць ў грамадстве. Мы зараз сутыкаемся з беспрэцэдэнтнай сітуацыяй. Ніякія правілы не дзейнічаюць. Вось у гэтай сітуацыі, якімі могуць быць метады гэтай барацьбы? Спадар Шэрман. Перш за ўсё, мы павінны быць пачутымі. Мы не маем інфармацыйнай прасторы, якой павінна быць у любой краіне, у супольнасці міжнароднай. Мы маем толькі вузкі калідор, контролируемый коридор. Поэтому для нас дуже важно быть почутыми у свете. Нам треба, как супольництво международное, ведало, что робится суд. Бо это отбивается на международную политику кожной краины. На конт выборов я скажу одно. Еще до выборов парламенту президент мне сказал в овальной зале, что не бойтесь, ни один человек с ДНФ не трапит у новый парламент. И я, почувши это, сгодился с ним, бо пригадал словы Иосифа Виссарионовича про то, что обирая не той, кто кидает бюллетень в урну, а той, кто лічить бюллетени. Спадар Чарнавіл, што кажа ваш дысідэнцкі вопыт? Якія могуць быць у гэтых умовах, калі, я яшчэ раз паўтару, не дзейнічаюць ніякія правілы гульні, якімі могуць быць метады барацьбы? Я думаю, що треба розширювати методи боротьби, вдаватися до методів громадянської непокори. Закон, звичайно, треба дотримуватися, але навіть межі закону широкі. Я пригадую, як ми робили в Галичині, коли я очолював Львівську область в умовах Союзу і в умовах комуністичної ще влади. Ми багато чого робили такого, що ходило на межі закону. Я думаю, що ми з вами зробили одну і ту ж саму помилку після того, як стали незалежними державами. Ми не усунули різко, залучивши широкий народ, ми не усунули стару номенклатуру від влади. І вона нам зараз показала зуби. Ми це зрозуміли. І зараз ми, наприклад, почали петиційну кампанію в Україні за заборону комуністичної партії. Я думаю, на протязі кількох місяців ми зберемо 5 мільйонів підписів. А буде належна ситуація, ми вміємо і розганяти парламенти. Ми це вже зробили, Народний Рух України 3 роки тому. Правда, з запізненням. На рік-два раніше у нас був би сьогодні багато кращий парламент. Тобто треба шукати всі можливі методи боротьби. У проєкті Конституції, яку ми зараз розглядаємо, сказано в одній статті, що народ і громадянин має право на опір. Коли загроза нависає над святинею, над незалежністю держави, над демократією. Секундочку, я вас перепиню, каб патлумачыць нашим слухачам, што украінскае слово «опір» па-беларуску азначае «супраціў». І білоруський народ також має право на опір. А от як це йому робити, він повинен вирішити сам. З зайздрасцю магу канстатаваць і з сумам, што метады барацьбы украінскія не заўсёды падыходзяць для беларускай глебы. Гэта што тычыцца, што спадар Чарнавіл сказал наконт таго, што на Украіне маюць вопыт разгону парламенту. Мы маем іншы досвед. Але мяне вельмі зацікавіла тое, што вы сказалі наконт магчымых акцыяў грамадзянскага непадпарадкавання. Спадар Булахаў, як вы думаеце, наколькі ва ўмовах Беларусі магчымая гэтая акцыя грамадскага непадпарадкавання? Гэта магчыма, бо мы маем уласны опыт, як кажуць, 92-го года падзей. Але ж зараз справа не ў тым, што ці гатова насельніцтва на такія акцыі. Справа ў тым, ці ёсць такія палітычныя сілы, якія возьмуць на сябе адказнасць і прымуць на сябе удар уладаў за арганізацыю нейкіх падобных акцый.
Я мог бы сказать от себе, что я не прихильник неких силовых методов вырашения подобных пытаний. Есть іншие, не менш эффективные способы уздзеяння на ўладу. І перш за ўсё гэта адукаванасць насельніцтва, гэта свядомае ўсведамленне ім таго, што аб'ектыўна адбываецца на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. У гэтым сэнсе не трэба нейк крыўдзіцца на беларускі народ, што ён можа пасіўна сябе зараз вядзе, можа ён выжидае там чаго-то. Трэба працаваць з людзьмі, бо не палітыкі урэшце рэшт вырашаюць судьбу краіны, а вырашаюць судьбу краіны, лёс краіны гэта сам народ. І калі гэты народ разумее, што ён робіць, разумее, што з ім робіць, гэта сіла неадольная ні для якога палітыка, ні для якой дзяржавы. Спадар Булахаў звяртае на сябе ўвагу у вашым выказванні адна супярэчнасць. Вы кажаце пра тое, што не палітыкі вырашаюць лёс народу, і ў той жа час наракаеце на тое, што няма ў Беларусі палітычнай сілы, якая магла б узначаліць, ініцыяваць гэты рух грамадзянскага непадпарадкавання і ўзяць на сябе адказнасць. Аднак апошнія падзеі паказваюць, што якраз-такі ёсць сілы, ёсць людзі, якія здольныя ўзяць на сябе адказнасць, і якраз цяпер яны за гэта сядзяць у турме. І з майго пункту погляду сапраўды не выпадае крыўдзіцца на народ, можа быць, выпадае крыўдзіцца на палітыкаў, якія не салідарызуюцца з тымі, хто бярэ на сябе адказнасць. Алена Радкевіч сказала пра салідарнасць. Ну, а якую ж салідарнасць з арыштаванымі выявілі палітыкі, найперш дэпутаты Вярхоўнага Савета. Уключаю запіс эфіру «Свабоды». Адвакат Надзея Дударова адправіла тэлеграму ў Вярхоўны Савет і генеральнаму прокурору з патрабаваннем вызваліць Юрыя Хадыку. Але як прарэагуе парламент? Вядома, што пад лістом да генпракурора з хадайніцтвам вызваліць зняволеных падпісалася больш 60 дэпутатаў. І Анатоль Лябедзька, сябра фракцыі «Грамадзянскае дзеянне», аптымістычна спадзяецца, што перагледзяць сваю пазіцыю і многія іншыя дэпутаты. Я лічу, што гэта права такое самапавагі да сябе і да закона. Калі Верховны Савет адмовіўся стварыць спецыяльную камісію па расследаванню тых падзей, я лічу, што гэта была адна з самых грубых памылак. І менавіта гэта стварыла вось тыя прэцэдэнты, якія мы маем зараз, калі дзесяткі людзей знаходзяцца ў изолятары, і па многіх з іх узнікаюць вельмі вялікія сумненні у правамернасці іх затрымання. Прэзідэнт, акрамя ўсяго, з'яўляецца і гарантам правоў асобы. І таму у гэтым мы не павінны дапусціць, каб здароўю грамадзян было нанесены тое, каб зрабіць з маладых людзей пажылых інвалідаў. Прабачце, гэта ўжо правы асобы. Тут мы павінны падыходзіць не толькі з нейкіх там юрыдычных ацэнак, але яшчэ і проста з чалавечых і маральных. Магчыма, ўжо пачалася нейкая пераацэнка таго, што адбываецца ў асобных дэпутатаў. І я думаю, Верховны Савет не павінен заставацца ўсё ж такі па-за гэтымі падзеямі і ацэнкай тых падзей, якія адбыліся ў красавіку. Што Верховны Савет не павінен заставацца ў баку, лічыць і лідар фракцыі камуністых Сергей Калякін, які, тым не менш, свой подпіс пад хадайніцтвам не паставіў. Нягледзячы на тое, што ўтрыманне ў турме Хадыкі і раней Сіўчыка ён расцэньвае як палітычнае зняволенне, усё ж партыйная дысцыпліна для камуністага вышэй за любую гуманнасць. Комиссия должна, наверное, по законодательству сделать запрос Генеральной прокуратуре и проинформировать сессию по вопросу о правомерности задержания и содержания под стражей. Без такой информации сегодня становиться на чью-либо сторону, у нас, я вам скажу, в республике порядка, наверное, 3500 человек содержатся под стражей, так сказать, но вопрос не возникает, что их надо выпускать, до суда не сидят. А по этим двум людям возник вопрос именно, я считаю, с политических позиций. А давать юридическую оценку я не берусь, потому что я не знаю существа дела. Будет на комиссии по безопасности и борьбе с преступностью доложено прокурорам, после этого проинформирует комиссия, можно сделать какие-то выводы об этом. Покуль вы свой подпись не ставите под заворот? Нет, фракция рассмотрела этот вопрос, и мы определились на фракции, что каждый депутат, коммунист, там определится по этому вопросу. И, опять же, исходя из того, что информацией мы не обладаем и позицию высказать не можем, но как руководителю фракции мне рекомендовали не подписывать этот документ.
Пра то, як у тыя дні рэагавала на галадоўку Хадыкі і Сіўчыка афіцыйная прэса, распавядаў Віталь Тарас. Незалежныя сродкі масавай інфармацыі Беларусі стараюцца падрабязна інфармаваць сваіх чытачоў аб крытычным стане Юрыя Хадыкі і Вячеслава Сіўчыка. Афіцыйныя выданні, за рэдкімі выключэннямі, захоўваюць маўчанне. За аглядам некалькіх публікацый наш корэспандэнт у Менску Віталь Тарас. Сённяшні нумар газеты «Свабода» змяшчае на першай паласе матэрыял пад назвай «Хадыка і Сіўчык галадаюць 20-е суткі». 15 траўня, як паведамляе газета, у Сіўчыка адмовіліся працаваць ныркі, і ён быў пераведзены са следчага ізалятару у турэмную рэанімацыю, дзе ён знаходзіцца пад кропельніцай. Стан здароўя Юрыя Хадыкі таксама пагоршыўся. Па словах яго жонкі, што прыводзіцца ў газеце, ён страціў 18 кілаграмаў вагі, але трымаецца вельмі мужна. Паведамляецца таксама, што кіраўнік следчай групы Свірыдовіч катэгарычна адхіліў просьбу «Свабоды» дазволіць хаця б кароткае інтэрв'ю з вязнямі. Газета «Звезда» апублікавала сёння досыць вялізны артыкул Валера Каліноўскага пад назвай «Вячеслав Сіўчык шпіталізаваны». Загаловак чамусьці набраны са знакам пытальніка напрыканцы. Гэта тым больш дзіўна, што ў самім артыкуле даецца спасылка на следчага па асабліва важных справах Менскай пракуратуры Сергея Новікова, які пацвердзіў, што Вячеслав Сіўчык быў пераведзены раней у стацыянарную бальніцу сістэмы папраўча-працоўных калоніяў на вуліцы Апанскага ў Менску. Але, па словах Новікова, Сіўчык не шпіталізаваны, а знаходзіцца там, цытую, для правядзення медыцынскага абследавання камісіяў спецыялістаў гэтай бальніцы і Мінздрава. Канец цытаты. Каментаваць канкрэтна стан здароўя галадаючых Новікаў адмовіўся, заявіўшы корэспандэнту, што пра гэта, маўляў, маюць права гаварыць выключна медыкі. Аўтар артыкула ў «Звездзе» паведамляе, што ў газету прыйшла копія ліста генеральнаму пракурору Рэспублікі Беларусь з некалькімі дзесяткамі подпісаў сяброў гісторыка-культурнага таварыства «Паходня» з Гродна, у якім выказваецца пратэст супраць дзеянняў праваахоўчых органаў Беларусі у дачыненні Сіўчыка і Хадыкі. Узгадваецца таксама ліст да старшыні Верхоўнага Савета Семёна Шарэцкага ад удзельніцы вайны і дэпутата Народнага сходу Заходняй Беларусі 1939 года Вольгі Башко. Аўтар этого ліста зазначае, цытую, што трэба берагчы такіх высокаадукаваных людзей, як Юрый Хадыка, і вырашыць пытанне з іх вызваленнем на прынцыпах хрысціянскай маралі. Канец цытата. Урадавая газета «Рэспубліка» друкуе сёння інфармацыю аб тым, што ў беларускім парламенце вядзецца збор подпісаў у падтрымку Юрыя Хадыкі і Вячеслава Сіўчыка. Прыводзяцца словы дэпутата ад фракцыі «Грамадзянскае дзеянне» Людмілы Гразновай аб тым, што Верхоўны Савет павінен паказаць, што ён мае свой голас і з'яўляецца абаронцам правоў чалавека. Орган Верхоўнага Савету «Народная газета» абмежавалася яшчэ больш скупой інфармацыяй. А вось савецкая Беларусія на гэтым тыдні наогул ніяк не адгукнулася на галадоўку палітзняволеных. Відаць, зыходзячы з меркаванняў высокай маралі і міласэрнасці, пра што гэтая прэзідэнцкая газета вельмі часта піша на сваіх старонках. У сераду, дарэчы, яна змясціла падрабязную справаздачу аб візіце прэзідэнта Беларусі на вытворчае аб'яднанне «Гарызонт». У загаловак вынесеныя словы Александра Лукашэнкі «Мяне больш за ўсё хвалюе лёс людзей». У кантэксце апошніх падзеяў гэтыя словы гучаць як цынічны здзек. Яшчэ адно толькі што атрыманае паведамленне з Варшавы. Сёння сябра беларускага хельсінскага камітэту Сергей Навумчык спаткаўся тут з групай польскіх сенатараў і дэпутатаў Сейму. 15 парламентарыяў выступілі з ініцыятывай прыняць ад імя Сейму адмысловую заяву, у якой запатрабаваць неадкладнага вызвалення з-пад арышту Юрыя Хадыкі і Вячеслава Сіўчыка. У заяве падкрэсліваецца, што арышты лідараў беларускай апазіцыі нагадваюць часы панавання камуністычнага рэжыму. Старшыня партыі «Паразуменне цэнтру» Яраслаў Качынскі выступіў са сваёй адмысловай заявай, у якой выказаў занепакоенасць парушэннем правоў чалавека на Беларусі. Ад імя кіраўніцтва партыі пан Качынскі запатрабаваў на хутчэйшага вызвалення Хадыкі і Сіўчыка і пакарання ініцыятару пераследу абаронцаў незалежнасці Беларусі. Яшчэ раз падкрэсліваю нашу салідарнасць з барацьбою беларускага народа за незалежнасць ды дэмакратыю.
піша пань Качынскі у заяве. У кампанію абароны беларускіх палітвязняў удалося далучыць не толькі польскіх палітыкаў, але і творцаў з сусветна вядомымі імёнамі, уключаю фрагмент эфіру Радыё Свабода. Учора паляк, лаўрэат Нобелевскай прэміі па літаратуры Чэслаў Мілаш праз беларускую амбасаду ў Варшаве накіраваў ліст да Александра Лукашэнкі, у якім выказаў заклапочанасць станам здароўя Юрася Хадыкі і Вячаслава Сіўчыка. Беларускія апазіцыянеры на мяжы смерці. Пад такім загалоўкам газета «Жыццё Варшавы» змясціла сёння інфармацыю пра крытычную сітуацыю вакол Хадыкі і Сіўчыка. Сёння ж Зянон Пазняк і Сергей Навумчык далі ў Варшаве прэсавую канферэнцыю, у якой узяла ўдзел больш за 50 польскіх і замежных журналістаў. Распавёўшы пра дзеянне ў абарону Хадыкі і Сіўчыка, лідары БНФ звярнулі ўвагу журналістаў і на арышт паэта Славаміра Адамовіча і віцэ-прэзідэнта партыі аматараў піва Андрэя Рамашэўскага. Лідары БНФ заявілі, што расцэньваюць гібель Данілы Скунца як палітычнае забойства. Менчук Даніла Скунц удзельнічаў у чарнобыльскім шляху і знік. Ён быў знойдзены са шматлікімі траўмамі мёртвы. Паводле версіі прокуратуры, Скунц скончыў самагубствам. Аднак сапраўдныя абставіны гібелі удзельніка чарнобыльскага шляху ў нашых перадачах на наступным тыдні. Сёння о 19 гадзіне па менскім часе ля амбасады Беларусі адбудзецца пікет, які арганізуе Канфедэрацыя незалежнай Польшчы. Это было паведамленне агенцтва «Павет». Тым часам здароўе Вячаслава Сіўчыка імкліва пагаршалася. Сёння 15-й дзень галадоўкі Юрыя Хадыкі і Вячаслава Сіўчыка. Ужо 4-й дзень няма ніякай сувязі з імі. Галіна Прыгара сустрэлася з жонкай Вячаслава Сіўчыка. Паслухайце яе гутарку. Вячаслав Сіўчык толькі год, як увайшоў у кіруючыя структуры БНФ. Быў абраны сакратаром управы Сойму. Як прыватная асоба, Слава выступіў арганізатарам апошніх масавых акцыяў у Менску. Падаваў заяўкі ў гарвыканкам. Вельмі сціплы па натуры чалавек звычайна няшмат любіць пра сябе распавядаць. Вось і аказалася, калі патрапіў пад арышт, нават тыя людзі, што былі побач з ім, сябры па фронту, калегі па працы, няшмат могуць пра яго распавесці. Добры хлопец, з пачуццём гумару ўсё ў парадку, эколог. Хто, як не жонка, распавядзе падрабязней? На думку Ганны, нацыянальная свядомасць Славы сталела ў далечыні ад радзімы. Доўгі час ён жыў і працаваў у Абхазіі. Па спецыяльнасці ён геолог, эколог. На Беларусь вярнуўся ў канцы 80-х. Заняўся палітычнай дзейнасцю, уступіў у БНФ. І адразу, як вучоны эколог, заняўся вывучэннем экалагічных наступстваў Чарнобылю. 2 месяцы правёў у той самы гарачы час у чарнобыльскай зоне. Менавіта таму чарнобыльскі шлях для Славы Сіўчыка і асабістая справа. Зараз чарнобыльскі боль зноў прынёс 33-гадоваму Вячаславу Сіўчыку выпрабаванне на трываласць. Зараз, нягледзячы на просьбы сяброў, 15-й дзень працягвае Вячаслав Сіўчык разам з Юрыем Хадыкам галадоўку ў следчым ізалятары. Юрасій Вікторович Хадыка больш падрыхтаваны да такога методу барацьбы, бо ён практыкаваў галадоўкі, будучы на волі. Галадоўка на па 15 дзён. Он ведае, як себе паводзіць у такой сітуацыі. Вячаслав Сіўчык упершыню быў вымушаны прыбегнуць до такой меры і упершыню менавіта вось тут за кратамі. Вельмі занепакоены яго здароўем, бо зараз тут уже размовы ідзе не пра здароўе, а пра жыццё чалавека. І раней не адрозніваўся моцным здароўем, там слабы зрок, -10, частыя сардэчныя прыступы. І таму нас вельмі абурае такія адносіны адміністрацыі турмы, якія нам нават не дазволілі з ім спаткання. Бо наша мэта была угаварыць чалавека кінуць галадаць. Тым не менш, мы пачулі вось такі адказ у парадку чаргі. Гэта сказаў прадстаўнік адміністрацыі, нават не спыніўшыся каля мяне і яго маці. 26 красавіка, як схапілі Славу, Ганна і родныя так і не сустрэліся з ім. Сустрэча была прызначана на чацвер 9 мая,
Але чарга не дайшла, скончыўся час спатканняў. Наступная магчымасць сустрэцца даецца ў аўторак, 14 траўня. У аўторак вы будзеце на сустрэчу. Вашай галоўнай мэтай, пэўна, будзе угаварыць яго спыніць галадоўку. Якія аргументы дзеля таго, каб ён усё ж такі пашкадаваў сябе і сваё здароўе, у вас будуць? Аргументы наступныя, што ў нашай дзяржаве, у прынцыпе, як ужо бачна, такімі метадамі наўрад ці можна дабіцца нейкай увагі да сябе з боку ўладавых структур. Гэта людзі, якіх не кранае чужое гора, у іх ёсць загад вышэйшых асобаў. Яны не будуць ставіцца па-чалавечы ні да палітвязняў, ні да іх родственнікаў. Для іх гэта практычна нічога не азначае. Здароўе чалавека, жыццё чалавека для іх нічога не значыць. Ганна, вы засталіся зараз адна, змагаецеся за мужа. На руках маленькі сын. Сына завуць Вітаўт. Мы вырашылі назваць яго у гонар славутага вялікага князя княства Літоўскага. Менавіта пры князе Вітаўце наша дзяржава расквітнела. Это быў залаты час беларускай дзяржавы. Колькі? Заўтра спаўняецца ему 8 месяцаў. Гэта першы ягоны дзень нараджэння. Будзем сустракаць бацькі. Скажыце, вось, як жонка, як жанчына, калі б вы ведалі, што яго схопяць пасля мітынгу, ці настойвалі б вы на тым, каб ён на гэты мітынг не хадзіў? Не, я б не настойвала. Не настойвала менавіта таму, што я люблю не толькі свайго мужа, я люблю сваю краіну і лічу, што кожны чалавек, кожны патрыёт абавязаны прыкласці ўсё ж такі ўсе свае сілы, каб Беларусь была Беларусю. Напрыканцы нашай гутаркі Ганна Сіўчык перадала словы падзякі ўсім людзям, хто падтрымаў яе сям'ю ў цяжкі момант. Я вельмі удзячна ўсім тым канкрэтным людзям, арганізацыям, супольнасцям, якія увайшлі ў наше становішча, бо зараз я засталася адна з маленькім сынам, практычна без сродкаў да існавання, і вось гэта і маральная, і матэрыяльная падтрымка. Я вельмі удзячна за гэта ўсім. На вядомых асобаў не толькі Лемады Мілаша, але і кампазітара Кшыштафа Падарэцкага мне ўдалося выйсці з дапамогай старшыні польскага градзінскага камітэту Марка Навіцкага. Але для Лукашэнкі, ад якога залежаў лёс вязняў, гэтыя імёны, што Мілаш, што Лем, што Падарэцкі, не мелі ніякага значэння. Адна з польскіх журналістак параіла мне звярнуцца да Пола Маккартні, легендарнага бітла. Былі на яго выхады, але Марак Навіцкі сказаў, што наўрад ці і Маккартні для Лукашэнкі аўтарытэт, і прапанаваў іншы варыянт. «Скажы, каму Лукашэнка не можа адмовіць? Вось каго ён баіцца?» – запытаўся Навіцкі. «Ельцына», – адказаў я. «Вось і я так думаю», – пагадзіўся Навіцкі. Падрабязна гэтую гісторыю я апісваю ў кнізе 96, якая запланавана ў бібліятэцы Свабоды. Тут жа скажу, што мы звязаліся з нашым добрым знаёмым, расійскім праваабаронцам Сергеем Кавалёвым. Той сустрэўся з Грыгорыем Яўлінскім, кандыдатам у прэзідэнты, а ў Расіі якраз пачыналіся прэзідэнцкія выбары. І Яўлінскі рыхтаваўся да гутаркі з Ельцынам. Ельцын сам запрасіў Яўлінскага, бо хацеў пераканаць яго зняць сваю кандыдатуру на сваю карысць. Пазней, праз гады, у Празе Яўлінскі распавёў мне падрабязнасці той гутаркі, якая ў пэўны момант набыла трагікамічнае адценне. Ельцын здымае трубку прамой сувязі з Лукашэнкам. «Александр Рыгорович, трэба нешта рабіць з гэтымі вашымі арыштаванымі навукоўцамі. Выявіце гуманізм. Як? Я не ведаю, як. Калі у вас там па кодексу расстрэл, дайце ім 10 гадоў. Калі 10, дайце толькі 5. Пачуўшы гэта, казаў Яўлінскі, я замахаў рукамі. Не, хай на свабоду выпускае. Ельцын падхапіў адразу. Не так. Не так я гавару. Адразу выпускайце іх на свабоду. Выпусцілі спачатку Сіўчыка, які быў у рэанімацыі ў крытычным стане, а потым Хадыку. Пазней мне даводзілася чуць версію, што жонка Юрыя Хадыкі пазваніла Ельцыну, і гэты ейны званок спрацаваў. Думаю, версія недакладная. Пэўна ж, жонка Хадыка магла званіць у адміністрацыю і званіла, але гутарка з самім прэзідэнтам Расіі ў той час уяўляецца абсалютна нерэальнай.
з прэзідэнтам Расію ўвогуле злучаюць вельмі вузкае кола асобаў, а той час а ў той час, як сведчаць людзі з атачэння Ельцына, прэзідэнт Расіі быў у такой фізічнай форме, што дазваніцца да яго не маглі міністры ды губернатары, не кажучы ўжо пра сваякоў беларускіх палітвязняў. «Я вымушаны быў даць Лукашэнку урок дэмакраты», заявіць потым Ельцын. Але 17 траўня пра гэты званок Лукашэнку з Крамля было яшчэ невядома. Не ведаў пра яго і следчы Новікаў. Да яго проста паступіла каманда, хаця ён спрабаваў рабіць выгляд, што выявіў гуманнасць. Уключаю запіс. Сёння на 20-м дні зняволення і галадоўкі з падпіскай аб нявыездзе быў вызвалены Вячеслаў Сіўчык. Юрый Хадыка працягвае галадоўку ў следчым ізалятары. Галіна Прыгара сустрэлася з Вячеславам Сіўчыкам адразу пасля вызвалення, такім чынам паміж турмой і свабодай. У 3 гадзіны стала дакладна вядома, што Вячеслаў Сіўчык вызваляецца з-пад аховы. Следчы пракуратуры Менска Сергей Новікаў сказаў жонцы Сіўчыка: «Шукайце машыну і забірайце яго з турмы на Панскага». У палове 4-й следчы загадаў Юрасю Беленькаму, на чыёй машыне планавалася забраць Славу Сіўчыка, вычысціць багажнік, таму што прыйдзецца уязджаць за браму. Сіўчык сам выйсці не зможа, трэба забіраць. Яшчэ чакалі 40 хвілінаў. На працягу гэтага часу следчы Сергей Новікаў патлумачыў, чаму вызваляюць Вячеслава Сіўчыка. Обвиняемый Сивчик освобождается на основании заключения медицинской комиссии. Нами была назначена медицинская комиссия, которая дала заключение о том, что у него такое заболевание, может быть оказана помощь только в стационарном лечебном учреждении за пределами ИТУ. Плюс к этому, наравне с медицинским заболеванием, мы его просто не можем содержать, потому что наши медицинские условия не подходят под его заболевание. А вы ведете справу только Сивчика или так само Хадыки? У нас нет справы Хадыки или Сивчика. У нас есть справа по групповым беспорядкам 24 марта 26 апреля. Статья предусматривает привлечение любых лиц, которые организовали или активно участвовали. В процессе следствия будут установлены лица и привлечены. Поэтому справы Хадыки или Сивчика просто не существует. А Хадыка сёння таксама будзе вызвалены? Мы сегодня вызываем Сивчика. Нарэшце адкрылася брама прахадной. Слава Сіўчык выйшаў сам. Следчы прагаварыў натацыю: «Вы вызваляецеся, па першаму патрабаванню з'явіцца, родным папярэдзіць у якой бальніцы» і гэтак далей. Пра бальніцу пакуль няма і гаворкі «хачу дамоў», першае, што сказаў, сеўшы ў машыну Слава. А далей было караценькае з ім інтэрв'ю. Скажи, Слава, калі ласка, некалькі словаў. Як на волі себе почуваешь? Ну, я еще так, вот еще не отшел, что на воле, бо я предполагал, что, может быть, все-таки сегодня меня вызвали. Ну, что со мной треба было робить. Кидать меня снова в СИЗО, это вести про несколько дней в той же реанимации. Только один, что уже, правда, было бы больше интенсивное лечение, бо так я, коли родился с легким испугом, все могло быть значно горше. Один з варіантів був той, що мене визвали. Ті, як бачили, вони, як завжди, поступали подло, вони працювали цілий день. Но от в день визволення не могли себе поводити по-людську. Тут уже трапляється як. У нас офіційно не судять за політику, і тому поводять як з кримінальника. Со всеми витікаючими отсюда обстоят. Но я все-таки сподіваюся, що коли вже все позади, що не удастся вийти спокійно з цієї голодовки, я спробую все з цього зробити. И уже на наступном тижні приступить до своих обовязков и все остальное. Скажи, Крилас, какие были подставы для того, что тебе перевели с изолятора сюда? Подстави, які? Я себя вельми дрянно отчувал. Але ж я думаю, это другое. Я зараз поглядел в документах, что моя вага была завышена на 4 килограмма. По всяким разом у меня был досить хороший внешний выгляд. Зараз я выглядаю пухлее, здоровее, чем 3 дні тому назад. Як это не парадоксально. Бо гэтые 3 суток я ногу майже под одними капельцами лежал. Скажи, Криласка, там такая была информация, что тебе ставили этой крупельницы промусола. Нельзя обвинувачивать врачу тем, что там на меня, скажем так, не пытались. Просто дрянно себя отчувал. То есть в сведомости я был, таких провалов особливых не было. Вот. Ну, один раз только, может, коли поехал там на рентгене, то я нечеканность была полная.
на рентген пошел уже, когда обследование было. Якія тут былі умовы ўтрымання, чым яны адрозніваліся ад Валадарска? Самые лепшие умовы утрымання были вот как раз в больнице, она вас удивилась. В принципе, яна, на мой погляд, на вельми пристойном уровне. И тут и врачи компетентные, и все остальное, на вас удивлены. Учреждение УШ-15-1, 17 мая 96 года, Сивчику Вячеславу Владимировичу, 18 декабря 62 года рождения, города Минска, гражданин Республики Беларусь, женат, военно обязан в том, что он отбывал наказание в местах лишения свободы, откуда освобожден по постановлению прокуратуры города Минска 17 мая 96 года об изменении меры пресечения на подписку о невыезде. Гэта была даведка, якую аддалі на рукі Вячеславу Сіўчыку. Зараз ён на волі. А Юрый Хадыка застаўся на выхадныя дні ў следчым ізалятары. Сёння жонка спрабавала перадаць яму ў пластыкавых пляшках мінеральную ваду. Не ўзялі. У выхадныя дні будзе стаяць каля следчага ізалятара дазволены уладамі пікет. Вячеслав Сіўчык пакуль дома. Да яго будзе выкліканы урач-спецыяліст, пачнецца павольны выхад з галадоўкі. Юрый Хадыка галадоўку працягвае. Галіна Прыгара, Менск. З рэпартажу Галіны Прыгары я выразіў фрагмент словаў следчага Новікава, якія хачу даць асобна. Але спачатку нагадаю, што хадатайніцтва за Сіўчыка і Хадыку падпісалі не дзядзька Міхай з суседняга пад'езду і не цётка Валянціна з крамы насупраць, а Васіль Быкаў, Рыгор Барадулін, Станіслав Шушкевіч, акадэмік Радзім Гарэцкі, дэпутаты Вярхоўнага Савета і іншыя вядомыя людзі. Вось калі мы пытаемся саміх сябе, як гэта ў 30-е гады энкаведзісты маглі арыштоўваць, асуджаць, расстрэльваць выбітных беларускіх пісьменнікаў ды навукоўцаў, няўжо они не разумелі, хто перад імі, дык паслухаўшы гэты фрагмент, усведамляеш. Маглі. І вельмі проста маглі. І нікуды такія не падзеліся. Невядомыя былі выпадкі, каб паручальнікаў прыцягвалі да адказнасці, і следчы Сергей Новікаў ведаў гэта цудоўна. І тым не менш пачаў пагражаць. Наравне с этим я хочу отметить еще одно. Дело в том, что личная подписка предусматривается УПК. Но она не просто является простой бумажкой, а она налагает какую-то ответственность на тех людей, которые дали личную подписку. Поэтому, если в процессе следствие продолжается, будут какие-то нарушения закона со стороны Сивчика, мы будем ставить вопрос о привлечении к ответственности тех людей, которые дали за него подписку. Я вось скажу так, што для гісторыі не важна, сам следчы Новікаў дадумаўся да такіх слоў, ці яму іх падказала начальства, вось асабіста я не сумняюся, што пры пэўным выпадку былі б кінутыя за краты і Быкаў, і Барадулін, і Шушкевіч пад радасныя авацыі прыхільнікаў Лукашэнкі, камунізму і аднаўлення імперыі. І, як паказаў выпадак Сіўчыкам і Хадыкам, знайшліся б і выканаўцы. Следчы Новікаў сваімі словамі пацвердзіў, што знайшліся б. А цяпер яшчэ адзін эфір Радыё Свабода на наступны дзень пасля вызвалення Вячеслава Сіўчыка. 21 дзень галадоўкі за кратамі Юрыя Хадыкі. Вячеслава Сіўчыка, хаця ён учора і адпушчаны са следчага ізалятара, свабодным, тым не менш, таксама не назавеш. Падпіска пра нявыезд, следства, наперадзе суд. Выпушчаны ён быў толькі тады, калі здароўе ягонае дасягнула крытычнага стану. Дыстрафія ўнутраных органаў, прыкметы якой знайшлі ў Вячеслава Сіўчыка лекары, невядома яшчэ чым для яго абернецца. Чаму не выпушчаны Юрый Хадыка? Лягічна напрошваецца выснова, што дадзеная ўстаноўка давесці да крытычнага стану і яго. З Менску перадае Галіна Прыгара. Першую ноч пасля затачэння быў дома Вячеслав Сіўчык. Сёння раніцай яго стан здароўя пагоршыўся, бо ён пакуль не можа нармальна харчавацца. П'е толькі разведзеныя вадою сокі. На думку ўрачоў 3-й клінічнай бальніцы, што яго учора аглядалі, Сіўчыку неабходна шпіталізацыя, таму што істотная частка рэабілітацыі пасля такой працяглай галадоўкі прыпадае на медыкаментознае лячэнне. 3-я клінічная бальніца 8 гадоў вывучае праблемы галадання.
Яе ўрачы гатовы прыняць на лячэнне Вячеслава Сіўчыка. Усё залежыць ад таго, дзе будзе Хадыка. Я буду сябе паводзіць такім чынам, каб Юрый Віктарович быў вызвалены, заяўляе Слава Сіўчык. Юрый Хадыка знаходзіцца ў следчым ізалятары. Адвакат Надзея Дударова апошні раз бачыла Хадыку ў чацвер. Па яе словах, ён схуднеў больш чым на 20 кілаграмаў. Ужо вельмі дрэнна сябе пачуваў. Па звестках Дударовай сёння на 21-й дзень галадоўкі Хадыка ўжо не ўстае. Стан яго здароўя крытычны, але ён знаходзіцца ў камеры следчага ізалятара. Родныя і адвакат Юрыя Хадыкі хвалююцца за яго жыццё падчас выхадных, калі ўвогуле можа не быць медыцынскага нагляду. Сёння о 10-й гадзіне раніцы былі затрыманы і дастаўлены ў маскоўскі РАУС 4 чалавекі з пікета ў падтрымку Юрыя Хадыкі каля следчага ізалятара на вуліцы Валадарскага. Пікетаванне дазволена мэрам Менска і Ярмошыным, але удзельнікі пікету абвінавачваюцца ў тым, што знаходзіліся не ў дазволеным месцы. На пытанне, у чым канкрэтныя прэтэнзіі, дзяжурны па маскоўскім РАУС адказаў: «Мне даставілі, будзем разбірацца». Тым часам адвакат Хадыкі Надзея Дударова накіравала тэлеграмы ў Верховны Савет і да генеральнага прокурора с просьбами неадкладна вызваліць Юрыя Хадыку ў сувязі з цяжкім станам здароўя. Дударова расцэньвае цяперашняе утрыманне пад аховай Хадыкі як палітычнае забойства. Юрый Хадыка ў следчым ізалятары галадоўку працягвае. Галіна Прыгара, Менск. Сёння на пачатку 10-й гадзіны раніцы міліцыя затрымала удзельнікаў пікету ў падтрымку Юрыя Хадыкі. Затрыманы Геннадзь Пляшко, Ніна Багінская з Менску, Барыс Хамайда і Владзімір Плешченка з Віцебску. 21 траўня Юры Хадыка быў нарэшце вызвалены. Улады зноў жа падалі гэта як праяву гуманнасці. Праграму «Радыё Свабода» ў той дзень вёў Сярджук Соколов-Воюш, а інтэрв'ю з Хадыкам рабіў Эдвард Тарлецкі. Вось фрагмент. Чым вы тлумачыце сваё вызваленне? Па тых звестках, якія я атрымліваю, а тут вельмі такі вялікі інфармацыйны голад, то наше зняволенне са спадаром Сіўчыкам, здаецца, не прыйшло незаўважаным ні з нашай грамадскасцю, ні замежнай. І толькі гэтымі пратэстамі, я думаю, і тлумачыцца маё вызваленне. Потому что по ставлению следчих этих органов, я думаю, мы могли тут голодать и 2 месяца, а не 20 этих самых дней. Профессор Хадыка вызвалены, але по-ранейшаму знаходзяцца за кратамі іншыя. Андрэй Рамашэўскі, якога абвінавачваюць у хуліганскіх дзеяннях, што суправаджаліся асаблівым цынізмам, яшчэ летась 25 травеня 95 году, падчас студэнцкай акцыі пратэсту супраць вынікаў травеньскага рэферэндуму, каля будынку адміністрацыі прэзідэнта ён спаліў сцяг БССРаўскага ўзору. Сядзіць паэт Славамір Адамовіч за верш «Забі прэзідэнта», сядзяць 7 грамадзянаў Украіны, сяброў УНАУНСО, якія бралі ўдзел у маніфестацыі 26 красавіка, і адзін з іх, Андрэй Шэптыцкі, працягвае галадоўку. Такім чынам, цалкам відавочная мэта карнай акцыі, якую ажыццявілі праваахоўчыя органы ў дачыненні да Юрыя Хадыкі і Вячеслава Сіўчыка. Нанесены моцны ўдар па здароўю. Зроблена спроба спаралізаваць волю іх і іхных блізкіх, даць жорсткі ўрок усім іншадумцам. Ніякімі патрэбамі следства немагчыма апраўдаць зняволенне Сіўчыка і Хадыкі. Фактычна, следчыя дзеянні можна праводзіць толькі, калі яны вызваленыя, бо за кратамі абодва адмовіліся адказваць на пытанні следчых. Карную акцыю, выконваючы палітычную замову ўлады, ажыццяўлялі канкрэтныя людзі. Генеральны пракурор Капітан, пракурор Менска Купрыянаў, следчыя пракуратуры Свірыдовіч, Бурштын, Новікаў, суддзя Маскоўскага суду Савіч. Гэтыя ды іншыя прозвішчы саўдзельнікаў палітычных пераследаў таксама застануцца ў гісторыі беларускай дэмакратыі. Гісторыя з вялікай літары сапраўды ўсё памятае. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі.